Добрый вечер, шановні глядачі. З вами знову Олександр Книрович і «Атмосфера». Ад ім'я команди, що працює над нашою передачею, і всього каналу Белсат віншую вас з Новим годом і зичу у першу чергу міру. Зрэшты, давайте пра гэта, пра зычэнні у канцы выпуска, а пакуль пра эканоміку Беларусі. І не толькі. Падвядзём некаторыя вынікі, паспрабуем зазірнуць у будучыню і здзівімся сумленнасці, працавітасці і прафесіяналізму беларускіх чыноўнікаў. Тых самых, якія не ідуць і не спяць. І на святы, вядома, не весяляцца, а ўсё працуюць. Працуюць самааддана і дзень, і ноч дзеля нашага з вамі дабрабыту. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд, а можа у вас там яшчэ аліўе засталося. Таксама добра. Сядайце на ямчэй, гэта «Атмосфера». І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. І так, пра залатую моркву сёння таксама будзе. Паехалі. Вынікі 2024. Як вам? Спадабалася? Калі глядзець на лічбы, то год для эканомікі нашай радзімы выдаўся ніштаваты, але вельмі няроўны. Канчатковыя вынікі можна падвесці толькі ў канцы студзеня, калі будзе ў нас поўная статыстыка. Яна, вядома, паступае са спазненнем. Але ўжо цяпер можна смела сцвярджаць, што першае і другое паўгоддзі адрозніваліся як неба і зямля, як саладуха і вольскі, як мандарыны і бульбачка, пра якую мы яшчэ пагаворым. У першым паўгоддзі бурны, практычна кітайскі рост эканомікі, плюс 5,5%. Расло ўсё, і прамысловасць, і экспарт, і заробкі. Стаяў на месцы толькі курс долара. Нам бы такіх паўгоддзяў не адно, а штук бы 20. Мы бы, Але ў тым і сакрэт, што рост гэты быў выкліканы не прафесійнымі намаганнямі нашага ўраду, а вельмі нездаровымі акалічнасцямі. Першае – вайсковая супраца з Расіяй. Мы дапамагалі забіваць украінцаў. Менавіта так. Беларуская прамысловасць актыўна ўключылася ў пастаўку прадукцыі для вайсковага сектара Расіі. Зусім не заўсёды гэта былі прыборы начнога бачання або снарады. Але як ставіцца да белшыны, калі менавіта ў яе шыны абутая якая-небудзь баявая машына пехоты, што месціцца там, на лініі баявога сутыкнення. Другая акалічнасць – гэта спекуляцыйны рост даходаў. Ён склаў, паводле апошніх звестак, амаль 10% і выкліканы вострым недахопам працоўных рук у эканоміцы. У выніку заробак расце без прапарцыйнага павелічэння выпуску прадукцыі. Дадаецца рост спажывецкага крэдытавання, і ўсё гэта выліваецца на рынок у выглядзе пустых грошай. Тут мусіць і рвануць інфляцыя, але яе стрымліваюць штучна. І як беларускай прадукцыі няма, то ўся гэта дадатковая маса грошай паўстае ў выглядзе попыту ўжо на імпарт. Менавіта на гэта і скардзіўся мой любімы міністр, мой краш, таварыш Богданов. Так працуе падручнік эканамічнай тэорыі. І тут, праз тое, што попыт на імпарт рэзка вырас, мы мелі б назіраць адмоўнае сальда вонкавага гандлю. Мы больш купляем, чым прадаем. Спраўдзім? Дакладна. Павінна было быць плюс 1 700 000, а маем за 10 месяцаў мінус 317 мільёнаў. Пакуль не катастрофа, але разбежка з планамі ўжо мільярд. Моцна. Працуюць прафесіяналы. А гэта ж яшчэ без лістапада, без снежня. Там курс скакануў, а значыць будзе значна горш. Но нічога, галоўнае да 26 студзеня народу не паказваць. Так? Вось такім, у нечым парадаксальным чынам загарнулася наша эканоміка. І рванула ў першым паўгоддзі, але са жніўня нібы замёрла. Было плюс 5,5, але за 11 месяцаў засталося толькі 3,9% росту. І чаго ўжо сапраўды ніхто не чакаў. Ёсць вельмі вялікая імавернасць, што планавы паказнік росту эканомікі за 24 год 3,8% не будзе дасягнуты. Хтосьці сарваў стоп-кран
і эканоміка спыняецца хутчэй за нашыя чаканні. Асобна пра курс долара. Увесь год я, як настойлівая птушка дзядзя, паўтараў. У эканоміцы Расіі кепска. Вайна каштуе вельмі дорага, адтуль можа прыляцець. І калі нарэшце прыляцела, і мы ўбачылі 3,60 у абменніках, гэта сталася неспадзяванку. Для ўсіх, акрамя, вядома, гледачоў атмасферы. Дзіўна, але эканамічная тэорыя зноў працуе. Але вернемся ўсё ж да галоўнага паказніку – росту ВУП. Урад ганарыцца тым, што Беларусь у топ-3 эканомікаў Еўропы паводле гэтага росту. І гэта праўда. Але толькі калі забыцца, што ў нас агулам вельмі слабенькая эканоміка, што рост гэта толькі ў першым паўгоддзі, а ў другім мы былі ў топ-3, але з канца. І давайце мы ўзгадаем, да чаго ж мы імкнуліся. Ёсць у мяне праблема – адсутнасць склерозу. Таму памятаю я, што ёсць у краіне праграма сацыяльна-эканамічнага развіцця на пяцігодку на перыяд 21-25 гады. Зацверджана ўжо пасля таго, як скончыўся ковід. І тамака напісана, што за 4 гады, 21-24, наш ВУП павінен быў вырасці практычна на 15%. А што выйшла? Ледзь вышэй за 5. 5,3 будзе ў найлепшым выпадку. У 3 разы менш, чым мы хацелі. Эксперты, прафесіяналы. Цікава, што рост за 4 гады выдаўся ніжэйшы, чым мы планавалі за 1 з 2024. Там было напісана 5,4% за год. Я ўжо не кажу пра 25. Тут на агул. Разыдзіся, народ. 6% хацелі за год. Чуеце? Гэта дзесьці далёка заплакалі эканамічныя чыноўнікі. Там, у Кітаі, нават Сі Цзіньпінь змахнуў скупую мужскую слезу. І гэта ж не я прыдумаў, а ўрад. І Лукашенка ўсё гэта калісьці падпісаў. Там увогуле вельмі цікавы дакумент. Я чытаў, успамінаў і таксама плакаў. Напрыклад, хацелі развіваць сектор IT, каб ён займаў не менш за 7,5% эканомікі. Але учынілі рэпрэсіі, улезлі ў вайну. У выніку страцілі не менш за чвэрць гэтых яйкагаловых. І паказнік цяпер 4,7%. Але пра гэтыя ды іншыя дасягненні Галоўчынка з Лукашэнкам у 2020-2024 годах мы пагаворым падрабязна бліжэй да 26 студзеня. А пакуль давайте зафіксуем. 25 год Беларусь сустрэла з ростам эканомікі, што практычна спыніўся, і 2 праблемамі. Першае – катастрафічны недахоп працоўных рук. Пра яго ўжо кажа і сам Лукашенко. І заўважце, ніхто нас больше не праклінае. Маўляў, з'ехалі здраднікі, і чорт з вамі, лёгкага ветру. Без вас чысцейшае паветра. Не, все часцей клічуць назад. Яно і зразумела. Працаваць няма каму. Колькасць занятых у эканоміцы падае ўвесь час. І гэта ж толькі афіцыйныя лічбы. Паводле іх я ўсё яшчэ нікуды не з'ехаў. Ага. І другая праблема. Гэта абсалютна манапольная залежнасць ад Расіі. Плюс-мінус 70% і ў вонкавым гандлі, і ў інвестыцыях, і ў нашых даўгах, што калісьці давядзецца аддаваць. Эканамічная незалежнасць, вядома, страчаная. І таму, зазіраючы ў 2025 год, мы павінны будаваць прагнозы, абапіраючыся не на ўнутраныя паказнікі самой Беларусі. Зразумела, што росту ўзроўню 6%, запісанага ў галоўным дзяржаўным дакуменце, не прадбачыцца. І 4,1 росту, як абяцае Галоўчынка, таксама немагчыма сабе ўявіць. Няма для гэтага ніякіх прычынаў. Сцэнарыў у нас толькі 2. Першы – гапак на балоце. Гэта значыць статыстычна незначны рост у 1,5%. Або абвал, выкліканы патэнцыйным абвалам у расійскай эканоміцы. Што там? Там, як у нас, толькі горш. Галоўная праблема – вялізныя вайсковыя выдаткі.
На наступны год яны запланаваны на ўзроўні 160 мільярдаў долараў. Да вайны стандартам для Расіі было 60 мільярдаў. Цяпер плюс 100, якіх, вядома ж, няма ў эканоміцы. Іх даводзіцца забіраць у людзей праз падвышэнне падаткаў і інфляцыю. Яна ўжо тут, і Пуцін спыняцца не збіраецца. Паказальным быў перадкалядны тыдзень з 18 па 23 снежня. У пераліку на год расійская інфляцыя ледзь не дасягнула 20%. Датычна прадукта харчавання на агул 35%. Паўтаруся, гэта тыдзень, але пералічаны ў гадавое вылічэнне. Гэтыя праблемы на самым галоўным для Беларусі рынку збыту, што ўжо не сакрэт і для беларускіх чыноўнікаў. Гэтак цэлы намеснік кіраўніка адміністрацыі нібы прэзідэнта Александр Егоров, разважаючы пра банкаўскія стаўкі, адкрыта сказаў: пры стаўцы рэфінансавання 21% эканоміка развівацца не можа. Ён усё слушна разумее. Але дзе ж у нас такая стаўка? Можа быць, у Польшы ці Літве, ці ў Нямецчыне, што павінна каціцца ў бездань, калі верыць дзяржпрапагандзе. Не, гэта ў Расіі. Гэта там банкаўскія крэдыты па 28% гадавых. У Беларусі 18, у Польшы 8. Сцэнар катастрафічнага абвалу Расіі все ж таки не асноўны. 150 расійскіх рублёў за долар мы наўрад ці ўбачым у 25-м, а значыць і ў Беларусі. Асноўны прагноз – гэта таптанне на месцы з амаль нулявымі паказнікамі росту і курсам долара. Я лічу 4 рублі за долар у канцы 25-го мы абавязкова ўбачым. Дарэчы, лёгка будзе параўноўваць Польшу. Там таксама 4 злотыя за долар. Ужо 20-й год запар. І залатая морква. У гэтым сезоне паўнавартаснага ўручэння у нас не будзе. Так склаліся абставіны, што не залежыць ад нас. Але хацелася б усё ж адзначыць хаця б пераможцу. Прэтэндэнтаў было шмат, як звычайна. Тут і сама Наталья Івановна Качанова, якая чамусьці змеркавала пакінуць велазавод на самога сябе. Гэта, вядома, серыял, што зацягнуўся. Вось крыўдна, шчыра кажучы. Так яна бадзёра пачала ў канцы 23-го года. Абяцала за пару месяцаў зрабіць беларускі ровар. Потым, праўда, абяцала пасадзіць кагосьці з дырэктароў прамысловых прадпрыемстваў. Пад гэты Новы год прадпрыемства паказала праўду. Выпуск ровару у 24-м годзе усяго 35 тысячаў штук. Матацыклаў 6 тысячаў. Бяда. Я нагадаю, калі саджалі Мурав'ёва, патрабаванні да яго былі выпусціць ці то 300 тысячаў, ці то 500 тысячаў, а завод выпускаў 180 тысячаў ровараў за год. І незадаволеныя ж былі. Потым завод забралі, збанкрутавалі, адкрыта кінулі ўсіх крэдытораў, напампавалі народных грошай і завод выпускае у 5 разоў менш, чым за прыватным фундатарам. І лакалізацыя матацыклаў 30%, ровараў 50%, нягледзячы на даручэнні галоўнага велааматара. Можа, Качанавай таксама час у СІЗА, калі быць усё ж паслядоўным. Другая ініцыятыва, што таксама натхніла, гэта эпізод з даручэннем ад Лукашэнкі тэрмінова арганізаваць выпуск беларускіх мабільнікаў. Здарылася гэта адразу пасля эпічнай аперацыі спецслужбаў Ізраілю, калі ў руках членаў тэрарыстычнай арганізацыі выбухнулі адразу некалькі тысячаў пейджаў. Я не буду даваць маральную ацэнку гэтай падзеі, але тое, што Лукашенка раптам пачаў са асцярогаю ставіцца да сапсаваных электронных прыбораў, вельмі годны вынік. Хоць, здаецца мне, бульбафон усё-такі застанецца толькі прыгожым праектам. Была яшчэ, вядома, і знакамітая беларуская сякера ад трактарнага заводу за 132 рублі. Таксама дасягненне. Цягне на моркву, праўда? Але гэта ўсё намінанты, прэтэндэнты. А пераможца ў нас сёлета бясспрэчны, які дабраўся да фінішу з вялізным гандыкапам ад канкурэнта. Гэта таварыш Богданов, міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Так, да забароны на вываз бульбы з Беларусі
трэба было дажыць. Брава! Цалую вашыя ногі. Няма словаў. Здарылася наступнае. Дарэгулявалі цэны да таго, што вытворчасць бульбы зрабілася невыгаднай у Беларусі. І гаспадаркі скарацілі пасяўныя плошчы. Адначасова ў Расіі не дабралі 20% ураджаю, і расейцы пацягнуліся ў Беларусь за нашую бульбу. І вельмі ўсцешыліся, убачыўшы адрэгуляваныя кошты. Маржа 50-70% у іх, у гандляроў. Амаль як на наркотыках. Сказалі яны вялікі дзякуй Богданову і пацягнуліся аўтакараваны. Дайшло да таго, што казахскія чыноўнікі заявілі, што абмяркоўваюць з беларускімі пастаўкі бульбы з Казахстану ў Беларусь. Ну, у выпадку чаго? У мяне да Богданова адна просьба. Не спыняйцеся. Працягвайце. Бо вашымі намаганнямі вось гэты разрыў у коштах павінен паступова ўтварыцца ў дачыненні ўсіх тавараў. І вы мусіце забараніць свабодны вываз усяго з Беларусі ў Расію. А гэта азначае, правільна, канец саюзнай дзяржавы. Не спыняйцеся. Таму гэта, вядома, наш пераможца мінулага 2024 года. Ганаровая, галоўная морда. Меў бы магчымасць, сам бы ў Менск прыехаў і ручыў, каб не шкодзіў чалавек эканоміцы. Ну а пакуль так, онлайн. Віншую. Дарагія гледачы, гэта быў першы выпуск «Атмасферы» у 2025 годзе. І скончыць яго я хацеў бы зычэннем, што я, шчыра кажучы, падгледзеў у іншага аўтара. Але так мне яно лягло на душу, што я лічу магчымым падзяліцца ім з вамі. Калі ласка, не прызвычайвайцеся да зла. Вайна, забойства людзей – гэта не норма. Палітвязні, здзекі над імі ў турмах – не норма. І бясконцы чэргі на межах, і правяранне тэлефонаў там жа, з бязглуздымі пытаннямі, з якою мэтою былі за мяжой. А цябе хвалюе. І прапаганда, якая штодня распавядае пра тое, як там у іх дрэнна і як у нас пры дыктатуры добра. Гэта таксама не норма. Агулам, тое, што робіцца сёння ў дзяржаўных медыях, вось гэтая спроба гаварыць з вамі, як з разумова адсталымі людзьмі. Спроба давесці, што вакол ворагі і няма большага шчасця, чым наяўнасць каўбасы ў краме. У ёй і мэта, і сэнс жыцця. І трэба сядзець ціхенька і, барані Бог, жадаць большага. Гэта таксама зло. Вы не такія. Мы, беларусы, не такія. Таму я вас вельмі прашу, не звыкайцеся, ні ў якім разе. Добра? А мы ўжо тут будзем старацца расказваць вам, як усё зроблена насамрэч. Колькі хопіць сілу. Зло не бясконца, я вам абяцаю. Такая сёння атмасфера. З Новым годам! З вами быў Александр Ахнарович. Да сустрэчы праз тыдзень.